Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. У гэтым годзе залатое вяселле. Такога падарунку, як падрыхтаваў Лукашенка для жонкі, ніводная жанчына ў Беларусі не атрымлівала і ніколі не атрымае. Праблема недахопу медперсаналу вырашальная. Распавядзём, што робіцца дзеля гэтага. З'явіўся ідэальны будаўнік. Дамы будуць здаваць без агрэхаў. Стройте так, как вы хотите. Чаравікі, скараходы. Можам хадзіць утрая хутчэй і без напружання. Школьнікі згубілі лік часу. Цяпер пільна ўводзяць дадатковыя урокі. Мы пераможам у бітве супраць лічбавых тэхналогіяў. У 2025 годзе ў Лукашэнкі дзве грандыёзныя падзеі. Інаўгурацыя і залатое вяселле. Сям'і Александры і Галіны Лукашенка ўспаўняецца паўстагоддзя. 50 гадоў таму малады і амбітны Лукашенка пашлюбіўся не з простую вясковую дзяўчынаю Галяй, а з дачкой намесніцы дырэктара школы, дзе вучыўся. Если бы не теща, меня бы не было никогда, я бы никогда не был президентом. Але як толькі стаў прэзідэнтам, так адразу Галю пакінуў. Пра Галіну Радзівонаўну, якая нарадзіла яму 2 асілкаў, нават згадкі няма ў афіцыйнай біяграфіі Лукашэнкі. Пра сыноў і шматлікіх унукаў ёсць, а пра афіцыйную жонку ні слова. Але самотным Лукашенка не быў ані дня. Они очень красивы. Я это не прячу. 10годдзямі краіна назірала, як адна прыгажуня змяняла другую побач з Лукашэнкам, а часам і 2 адразу. Так, пониже чуть-чуть руку. Пры гэтым Лукашенко лічыць сябе прыстойным сем'янінам, бо не разводзіцца. Официального развода не будет. Зачем это надо? Кому это надо? И завтра жениться? Многоженство. У вас тут и Даша, и подождите, ребенок, Ксюша. и официальная Ну, у вас- жена. А гэта ўсё, аказваецца, не дзеля задавальнення. Гэта цяжкая ноша прэзідэнцтва. Я никогда ни на одном мероприятии не сижу с намыленной мордой среди чиновников. Никогда. Это мой принцип. Всегда девчонки там. Цвёрды прынцып абдымаць найпрыгажэйшых дзяўчат краіны з узростам, відаць, змякчыўся. Апошнім часам замест маладзіц для Лукашэнкі 2 нязменныя жанчыны. Першая – Наталья Ивановна. С особенным уважением, трепетом и, я бы сказала, любовью на самом деле. А другая – асабістая доктарка. Без Святланы Канашэнкі Лукашенка нікуды. Падчас нарадаў яна сядзіць за дзвярыма. Падчас імпрэзаў заўсёды побач. І кавуны збірае, і дровы коле, і за сталом кампанію складзе. Падчас замежных ваяжаў абавязкова разам. І нават калі ён з аўтаматам бегае, доктарка прыкрывае ягоны тыл. Акрамя Лукашэнкі, Святлана сочыць і за ахоўнікам ягонага цела Умкам. Ой, ты моя хорошая. Света, на его. У палацы так гэтую парачку і называюць тата Колей і мама Умкі. А Галіна Радзівонаўна зусім не раўнуе. Кажуць, цешыцца, што побач з ёй Лукашэнкі даўно ўжо няма. А калі яго увогуле не стане, дык паводле змененага Лукашэнкам заканадаўства яна пажыццёва будзе атрымліваць суму, роўную прэзідэнцкаму заробку. Лукашенко паклапаціўся пра будучыню ўсёй сваёй вялікай сям'і. Проста так кожны з гэтых людзей штомесяц будзе атрымліваць прэзідэнцкі заробак. А мы, нашыя дзеці, будзем працаваць на іхны пажыццёвы дабрабыт. А якая пенсія будзе ў нас? Што мы зможам дазволіць сабе на яе? Акрамя памеру пенсіі, важна, як мы будзем сябе адчуваць і ці будзе каму пра нас паклапаціцца. Напрыклад, у Японіі, дзе як у нас дэфіцыт працаўнікоў у сферы догляду людзей сталага ўзросту, прыдумалі робата-памочніка. Гуманоідны робат Эрык умее асцярожна пераварочваць чалавека ў ложку, мяняць падгузнікі, дапамагае сесці і надзець шкарпэткі, наводзіць парадак у шафе, гатуе яешню, а калі трэба, то можа зрабіць і складаныя медычныя працэдуры, такія як ультрагукавая дыягностыка.
Не толькі медсясцёр спрабуюць замяніць робатамі, будаўнікоў таксама. Цяпер на будоўлях нашай краіны працуюць 280 тысяч асобаў. Усё ідзе да таго, што іхную цяжкую працу аддадуць жалезным будаўнікам. У вас несчастные случаи на стройке были? Не, пока еще ни одного не было. Будет. Без траўмаў, хутка і дакладна гэтак мусіць працаваць ідэальны будаўнік. У Італіі з'явіўся такі. На будаўнічай пляцоўцы пратэставалі шматфункцыйнага робата-концэрта, які можа свідраваць, шліфаваць, фарбаваць, а нават транспартаваць цяжкія матэрыялы. Ён можа працаваць як разам з людзьмі, дапамагаючы ім выконваць фізічна складаныя і манатонныя аперацыі, так і цалкам аўтаномна. Каб гарантаваць бяспеку сістэмы, у платформу ўбудаваная вялікая колькасць візуальных і ультрагукавых датчыкаў для выяўлення прысутнасці людзей. Гэтая інфармацыя дае сістэме магчымасць прымаць захады для перадухілення сутыкненняў. Распрацоўнікі працягваюць працу, каб робат не толькі выконваў загады, але і разумеў іх якасць ды карэктаваў задачы. Нашыя будаўнікі цудоўна разумеюць, якая мусіць быць якасць, але чамусьці робяць гэтак. Дом, Венеция. Посмотрим, что там происходит. Ну или для галочки. І неважна, жытло гэта ў малой мясцовасці, Сегодня у нас Астрашицкий городок. Что-то красили, потом передумали. У нас какие-то тут повреждения. Тоже вот такое разделение цвета. ці сталічныя элітныя дамы. Здесь 6 стеклопакетов под замену. Вот эта заливка, просто песок с ароматом цемента. Здесь как-то оторвало блок, просто болтать. И вот этот угол, он тоже весь промерзает. А можа, так і трэба? Стройте так, как вы хотите. Я помню детство свое. 4 камня сложили дом, и президентом стала она, стояла. А цяпер самае важнае. Калі вы глядзіце навіны будучыні на YouTube-канале Белсат Лайф, пастаўце нам, калі ласка, лайк. Усё адкладаюць і адкладаюць масавы выпуск беларускіх электрамабіляў. Але тэхналогіі настолькі хутка развіваюцца, што айчынная электрычка на выхадзе з канвеера ўжо будзе са старэлай мадэллю. Бо цяпер вытворцы спаборнічаюць у вырабе лятаючых аўтаў. Прэзентацыя амерыканскай аўтанавінкі не пакінула абыякавых. Давайце мы зірнем і падумаем, а ці трэба нам уступаць у гэтую гонку? І ці трэба гэта ўвогуле чалавецтву? Амерыканскі аўтамабіль Aleph Model Zero можа ўзлятаць, пералятаць перашкоды і прызямляцца проста на вуліцы. Мы спадзяёмся, што людзі будуць часцей выкарыстоўваць лятаючыя аўтамабілі, чым звычайныя, бо гэта дазволіць зменшыць заторы на дарогах. Свет стане больш эфектыўны, і людзі змогуць хутчэй дабірацца да месца прызначэння. Інфраструктура таксама зменіцца, бо мільёнам аўтамабіляў у паветры спатрэбяцца правілы руху, хоць пэўныя рэгуляванні ўжо існуюць. У небе ўжо ёсць шашы. Адным такая будучыня даспадобы. Гэта ж цуд кіраваць аўтам і лунаць над зямлёй. У іншых неба ў аўтамабілях захаплення не выклікае. Маўляў, непазбежныя аварыі ў паветры, абломкі ж упадуць на галаву мінакам. Стваральнікі думаюць над захадамі бяспекі, правіламі паветранага руху і тым, каб такое аўта зрабіць таннейшым. Цяпер яго кошт $300 000. Памятаеце, як Лукашенко нам абяцаў беларускі смартфон? Яго яшчэ доўга не будзе. А тым часам мабільнікі пачынаюць забараняць у школе. У шмат якіх навучальных установах гэта ўжо практыкуецца. А з 1 верасня ў сталічных школах канчаткова забароняць вучням мець смартфоны на уроку. Спадзяюся, што пры гэтым у нас не будзе, як у Нарвегіі. Там, не паверыце, пасля ўвядзення забароны на мабільныя тэлефоны выявілася праблема. Школьнікі не ўмеюць вызначаць час на звычайных гадзінніках. Дырэктар прызнаўся, што педагогі рыхтаваліся да змагання з тыктокам і гульнямі, а давялося са стрэлкамі на цыферблаце. Спачатку гэта было смешна, потым крыху сумна. Цяпер настаўнікі экстрана праводзяць міні-урокі пра аналагавы гадзіннік. Мы пераможам у бітве супраць лічбавых тэхналогіяў. А я сумняюся, як людзі могуць адмовіцца ад тэхналогіяў, напрыклад, такіх, якія сабрала ў наш дайджэст будучыні. Вельмі каротка пра тое, што ўжо ёсць і рана ці позна дойдзе да нас, каб змяніць нашае жыццё.
У адным з каліфарнійскіх рэстаранаў распачаў працу робат-кухар Зіпі, які гатуе на ўзроўні вартым зоркі Мішлен. Ён робіць стравы розных кухняў свету і з першага разу запомніць любы паказаны яму рэцэпт. Гатовасць страваў ён вызначае з высокаю дакладнасцю. Кампанія Lenovo рэпрэзентавала ультратонкі ноутбук, што працуе на сонечнай энергіі. Ён зараджаецца нават пры пакаёвым асвятленні, хаця найлепшыя вынікі забяспечвае сонечнае святло. У Вялікай Брытаніі распрацавалі самаўзнаўляльны асфальт. Ён самастойна з дапамогай мікраспораў з алеямі ліквідуе дробныя расколіны менш чым за гадзіну. Японскія інжынеры распрацавалі экзашкелет рукі, які дапамагае піяністам палепшыць тэхніку выканання хуткіх адцінкаў твору. Тэхналогія здольная дапамагчы і ў аднаўленні рухаў пасля траўмаў ці інсультаў. Huawei прыдумаў рабатызаваную руку для зарадкі электрааўтамабіляў. Кіроўцам больш не трэба выходзіць з аўта і ўручную падлучаць кабель. А як вам такія чаравічкі? Moonwalker's Aero, дзякуючы электрарухавіку і колам, дазваляе перасоўвацца ў 2-3 разы хутчэй і пры гэтым не напружвацца. Разагнацца можна да 11 км за гадзіну. Ніякія гаджеты і тэхналогіі не заменяць цёплых чалавечых зносін. Выявілася гэта ў абсалютна нечаканай сітуацыі. Марскі навуковы музей Каякёкан закрылі на некалькі месяцаў на рэстаўрацыю. Няма наведнікаў, цішыня, спакой, але прызвычайную да гасцей месяц рыбу гэта не радавала. Яна пачала сумаваць па людзях і нават страціла апетыт. Тады работнікі музея прыдумалі крэатыўнае выйсце. Наклеілі на шкло акварыуму твары людзей. Чалавечая кампанія развесяліла рыбку. Яна зноў жвавенька плавае і добра харчуецца. У гэтую нядзелю свята тых прац, у каго мы бачым штодня. І хоць яе якасці тычыцца траціны ўсіх скаргаў у беларускія вышэйшыя інстанцыі, сёння не пра гэта. У дзень працаўнікоў жыллёва-камунальнай гаспадаркі давайце прыгадаем, што іхная праца вельмі важная і нялёгкая, а таму варта яе шанаваць, не смецяць і не брудзіць. І ўсім стане прыемней. З вамі была Вольга Старасціна. Да сустрэчы праз тыдзень.